Яшчэ ў 70-е гады тэатр чытальнікаў «Жывое слово» у той час педінстытута імя Горкага атрымаў сваё распараджэнне аўдыторыю, дзе мог рыхтавацца да спектакляў і канцэртных праграм. Сёння яна пераўтварылася ў сапраўдную малую канцэртную залу БДПУ. У нас 6 народных коллективов, это и музыкальные, и хореографические, и это студенческие театры, где как раз они формируют умение осуществлять коммуникацию, умение вырабатывают способности к грамотной речи и становятся настоящими педагогами. Падчас адкрыцця малой залы БДПУ выступілі мастацкія калектывы універсітэта, сярод якіх народны літаратурны тэатр «Жывое слово» і народны тэатр «Мы». Гэты сезон для тэатра незвычайны, па-першае, таму што ён юбілейны, 55-й. Як заўсёды мы рыхтуем шмат кампазіцый і праграм. І таксама новы спектакль. Многія кампазіцыі будуць прысвечаны юбілеям пісьменнікам, не толькі беларускім, Уладзіміру Караткевічу і Уладзіміру Дубоўкі, але і Рэю Брэдбері. У свой час студэнты па ўласнай ініцыятыве стваралі пастаноўкі, выраблялі касцюмы і дэкарацыі, а сёння на дапамогу ім прыходзіць універсітэт, які стварае ўсе умовы, у тым ліку па гукавым абсталяванні і асвятленні сцэны. Будет продолжение у нас в наших студенческих общежитиях 1, 2, 3 и 5, которые находятся на улице Артиллеристов. К Дню студентов в ноябре мы планируем открытие студенческого центра. Он будет так называться по-современному БСП Холл, где будет тоже актовый зал, амфитеатром, где будет сцена большая, будет студия звукозаписи, где наши творческие коллективы смогут тоже репетировать. Цяпер студэнтам трэба апраўдаць давер універсітэта, і яны ўжо рыхтуюць новыя спектаклі і канцэртныя праграмы, каб запрасіць гледачоў у новую залу.